Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, паважаныя гледачы! Вас вітае каманда моладзі самага светлага горада нашай краіны, горада Светлагорска. Усе мы з'яўляемся актывістамі грамадскага аб'яднання Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. І зараз я хочу прадставіць вам нашу каманду. З намі гуляе Георгій, Крысціна, Александра, Іван і я, капітан каманды, Крысціна. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску карандаш, па-беларуску які дзень ідзе пасля суботы? Гняздо, брыво, насення. Якога роду назоўнікі? Якую назву насіла наступальная аперацыя Чырвонай арміі, у ходзе якой тэрыторыя БССР была вызвалена ад гітлераўскіх захопнікаў? Якая рэлігія самая распаўсюджаная ў Беларусі? У якім годзе адбылася кастрычніцкая рэвалюцыя? Колькі стацыянарных цыркаў у Беларусі? Назовите имя поэта Паншанки. У якую пару года святкуюць пакровы? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Назовіце імя друкара і вучонага Буднага. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Георгій, я выбіраю гісторыю і буду гуляць першым. Мяне завуць Александра, я выбіраю катэгорыю культуры і буду адказваць другой. Мне засталася катэгорыя мова, і гуляць я буду 3-й. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Георгій, накіроўваецца ў вялікую студыю. Ну, а астатнія застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста.
Георгій, я вітаю вас на гэтай пляцоўцы. Добрый день, Алена. Скажите, калі ласка, вось я ведаю, што вы нядрэнны краязнавец і добра ведаеце гісторыю свайго края. Вы са слаўнага горада Светлагорска. Сапраўды так, да, я магу колькі годна размаўляць, расказваць усім пра Светлагорск, які гэта цудоўны, маленькі і ў той жа час не маленькі, да, буйны прамысловы горад. Цудоўна. Георгій, вы абралі катэгорыю гісторыя. А чаму? Я з'яўляюся гісторыкам па адукацыі, скончыў Магілёўскі дзяржаўны універсітэт, па гэтаму гісторыя. Гісторыя і першае пытанне. Які з гэтых гарадоў ніколі не меў статуса абласнога цэнтра БССР? Бабруйск, Слуцк, Маладзечна. Бабруйск, ён быў абласным цэнтрам БССР. Слуцк, я лічу, што таксама. Быў Поэтому, абласным так, цэнтрам БССР. І А Маладзечна? сваё сэрца аддаю адказу В Маладзечна. Маладзечна бліз Мінску, гэтаму статус абласнога цэнтра, мабыць, не. Наўрад. Ну, Слуцк таксама недалёка. Ну, уже трохі уніз Трохі далей. карты нашай, да. Дакладна, аб чым вы думаеце, што Бабруйск быў абласным цэнтрам? Бабруйск гэта так. Мы не разглядаем зараз Бабруйск. Да, Маладзечна не быў абласным цэнтрам БССР. Гэта канчатковы адказ. Так. Георгій, даволі часта я вось сваімі удакладненнямі стараюся дапамагаць гульцам. Вось як вы думаеце, я зараз вам дапамагаю ці блытаю вас? Дапамагалі блытацца. Ну, такога кампліменту мне ніхто ніколі не гаварыў. Канчаткова, Маладзечна. Так, Маладзечна. Сапраўды, Бабруйск меў статус абласнога цэнтра. Слуцк, нягледзячы на сваю даўнюю гісторыю, ніколі не меў статуса абласнога цэнтра. Вы неправільна адказалі. Першы блін кому. Георгій, усё атрымаецца далей. Конечно. Увага. Каго з беларускіх жанчын часам называюць княгіняй з 3 імёнамі? Варыянты: Рагнеда, Еўфрасіння Полацкая і Сафія Слуцкая. Гэта пытанне, на якое адкажа вучань 4 класа, які вывучае маю радзіму Беларусь, Полацкае княства. Гэта, канешне, Рагнеда, Гарислава і Анастасія. 3 імёны, якія яна мела. Гэта ваш адказ. Мой адказ Рагнеда. Сапраўды, так называюць Рагнеду. Мне няма чаго дадаць, віншую. Дзякуй. Пераходзім да трэцяга пытання. У якім з гэтых гарадоў 16 ліпеня 1944 года адбыўся партызанскі парад? Брэст, Мінск, Віцебск. Брэст 16 ліпеня 1944 года яшчэ не быў вызвалены. Віцебск, я лічу, што зусім не падыходзіць па статусу свайму. А чаму? Там лясоў даволі шмат, і тады было. Ну, у нас уся краіна партызанская, да, і, канешне, калі гэты парад састаяўся бы ў сталіцы, гэта было бы цудоўна. І на самой справе так яно і было. 16 ліпеня 1944 года партызанскі парад адбыўся ў Мінску. Ну, дзякуйце вашым выкладчыкам, вы малайчына, гэта правільны адказ. Ой. Як называлася першая беларускамоўная газета, якая выдавалася нелегальна ў 19 стагоддзі? «Звязда», «Мінскі лісток» і «Мужыцкая праўда». З газетамі трохі складана ў мяне. «Звязда», ну, гэта газета, якая і зараз існуе, так? Так. У нас ёсць, і я не хочу гэты адказ выбіраць. А вось патлумачце, чаму вы не хочаце браць «Звязду»? Глядзіце, ўсё прыгожа. «Звязда» шмат гадоў існуе. Нутро маё кажа, што не трэба. Вось мужыцкае нутро кажа, што гэта мужыцкая праўда. І не «Мінскі лісток»? Не.
Столица уже была, мужицкая правда. Ну, я вам адразу скажу, что вось так, яшчэ не прымаючы канчатковы ваш адказ, я скажу, что вы правильно сказали, что звязда не будем разглядаць, тому что яна не ў 19 стагоддзі ўзнікла, гэта пачатак 20-го. А вось мінскі лісток ці мужицкая правда, вось тут добра падумайце. Начинаете меня блытать, и у вас это получается. Добра, дзякуй за другі камплімент, за гульню. Не, мужицкая правда. Ну што ж, і мінскі лісток, і мужицкая правда выдаваліся ў 19 стагоддзі. Але мінскі лісток выдаваўся на рускай мове. А вось мужицкая правда стала першым перыядычным выданнем на беларускай мове, але яе асаблівасць у тым, што беларуская мова перадавалася лацінкай. Дзякуй, вы малайчына. Дякую. Добрае дзяцё. 5-е пытанне. Хто з беларускіх грамадскіх дзеячаў 28 гадоў працаваў на пасадзе міністра замежных спраў СССР? Пётр Машэраў, Андрэй Грамыка, Кірыл Мазураў. Машэраў – это не министр замежных спраў. И Мазураў не министр. Что-то ж там засталося пасля універсітэта. Вось ён кажа, што Машэраў, Мазураў, не трэба іх браць. Гэта Грамыка. Андрэй Андрэевич Грамыка. Ён самы. На вашу думку. Так. А, дарэчы, ён родам з Гомельшчыны, Так. з Веткаўскага раёна, з вёскі Грамыкі. У 1957 годзе Андрэй Андрэевич Грамыка быў прызначаны на пасаду міністра замежных спраў СССР, на якой праслужыў 28 гадоў. Вы правільна адказалі, Георгій. Якая прыгажосць. Сапраўды прыгажосць. І яшчэ адно пытанне. Ну, я спадзяюся, што яно падасца вам больш складаным, чым папярэдняе. У мяне есть команда. Якую кодавую назву меў другі этап рэйкавай вайны, якую праводзілі партызаны ў гады Вялікай Айчыннай? Варыянты такія: аперацыя «Канцэрт», аперацыя «Багратыён», аперацыя «Кутузаў». Звяртаемся да каманды. Мае сябры, таражэнечкі, родненькія, дапамажыце, калі ласка. Б. Вот теперь думай, Жора. Запутали. Георгій, вы атрымалі думкі сваіх сяброў. 2 чалавекі за аперацыю «Канцэрт», 1 за аперацыю «Багратыён» прагаласаваў і 1 за аперацыю «Кутузаў». Таражэнечкі, дзякуй. Не ведаю, хто з іх адказаў «Багратыён». Яму зараз должно быць вельмі сорамна. Знак мемарыяльны пачатку аперацыі «Багратыён». Пачыналася аперацыя яна на тэрыторыі Светлагорскага раёна. І гэта яўна не рэйкавая вайна. Так? Варыянт Б не. Кутузаў цікава вучыць, але мне вельмі падабаецца здесь аперацыя «Канцэрт». Я абіраю вось варыянт А, аперацыя «Канцэрт». Ваш адказ – аперацыя «Канцэрт». «Канцэрт». Другі этап Курскай бітвы, Орлоўская стратэгічная наступальная аперацыя, называлася «Кутузаў». А аперацыя «Канцэрт» – гэта назва, якую меў другі этап рэйкавай вайны. Ваш адказ правільны. Цудоўна, дзякуй. Малайчына, Георгій. Сапраўды, 50 балаў – гэта добры вынік. Вы можаце прымножыць гэтыя балы. Максімум да 100 балаў. Што трэба зрабіць? Паставіць усе свае балы на кон. Я вам задам пытанне, вы адказваеце правільна і атрымліваеце да сваіх 50 яшчэ 50. Пытанне будзе не гістарычнае і не будзе мець варыянтаў адказаў.
Вы рызыковы чалавек, Георгій? Вельмі рызыковый. Колькі балаў мы ставім на кон? Усе. 50 балаў. Даганяем до 100. Каб Вось тут астатнім яны. не было шансаў. Ну, можа, хтосьці з іх возьме 60. Побачым. Але побачым. Увага, Георгій. У беларускім алфавіце ёсць літара, якая не мае гуку. Назавіце гэтую літару. Літара, якая не мае гука у беларускім алфавіце. Это мяккі знак. Гэта правільны адказ, малайчына, Георгій. Апладысменты. Дзякуй. Мы жадаем вам поспеху. Вялікі дзякуй. Вельмі цікава будзе гуляць далей і глядзець, як мае сяброўкі апынуцца на гэтым месцы, дзе я зараз. Александра, я вас вітаю на вялікай пляцоўцы. Добрый день. Александра, вы колькі слоў скажыце пра сябе? Я нарадзілася ў горадзе Светлагорске. Вучылася я ў дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтваў. І зараз я працую маладым спецыялістам у сферы культуры. Я з'яўляюсь загадчыкам Чыркавічскага цэнтра вольнага часу. У Чыркавічах сёння існуе музей вельмі цікавы. І на базе цэнтра вольнага часу існуе народны ансамбль народнай песні «Чыркаўчанка». Зараз увесь Светлагорскі раён, ды што там Светлагорскі раён? Уся рэспубліка будзе назіраць за вашай гульнёй. Катэгорыя культура. Александра, першае пытанне. У глыбокай старажытнасці продкі беларусаў былі язычнікамі. Якому з язычніцкіх багоў яны маліліся аб урадлівасці зямлі і асабістым каханні? Вялес, Пярун, Ярыла. Зараз варыянт Б хочу сразу аднесці, бо Пярун гэта бог гразы, грому. Вялес таксама мне здаецца не. Мне здаецца, што гэта Ярыла. На вашу думку, найбольш правільны адказ Гэта Ярыла. В. Да. Вы называеце імя Бога, Бога урадлівасці зямлі, якому маліліся людзі. Нашы продкі. Да. Не Пярун. Можа, тыя стрэлы, якія Пярун Не Пярун. кідаў на зямлю, якраз стрэлы не. Амура? Не. Не? Ну, Пярун – адзін з галоўных багоў славянскага пантэона. Я б сказала, самы галоўны бог. Меў ён агульныя рысы з багамі грамабоямі іншых народаў. Пярун быў не проста увасабленнем грознай прыроднай стыхіі, і ён з'яўляўся апекуном князя і яго дружыны. Ну, і каханне гэта не яго сфера была. У нас засталіся Вялес і Ярыла. Вялес – бог палявання, жывёлагадоўлі і багацця. І вы правільна адказалі, што бог урадлівасці, вясны і кахання – гэта Ярыла. Малайчынка Александра. Дзякуй. Наступнае пытанне. Перад вамі з'явілася карціна. Адкажыце, хто з вядомых беларускіх мастакоў з'яўляецца аўтарам пейзажа «Вечар у Мінскай губерніі»? Варыянты. Апалінарый Гараўскі, Нікадзім Селівановіч ці Вітольд Бялыніцкі Біруля? Мабыць, гэтае пытанне я хочу запрасіць у сваёй каманды дапамогі. Паважаная каманда, вы нас чуеце добра? Вельмі добра. Добра. Зараз
Александра звернецца да вас з пытаннем. Слухайце уважліва. Хто з вядомых беларускіх мастакоў з'яўляецца аўтарам пейзажа «Вечар у Мінскай губерніі»? І вось у нас адказ каманды. 3 чалавекі за Апалінарыя Гараўскага, і хтосьці адзін з вашых сяброў падумаў, што гэта Вітольд Пялыніцкі Біруля. Александра, яшчэ раз узважце усе магчымыя варыянты і дайце, калі ласка, ваш адказ. Мой адказ варыянт А – Апалінарый Гараўскі. Таксама моя каманда у большинстве лічыць, што гэта ён. Сапраўды, Нікадзім Селіванович спецыялізаваўся на партрэтным жывапісе. А асноўную частку творчасці Апалінарыя Гараўскага складаюць пейзажы, над якімі мастак працаваў практычна ўсё жыццё. Вы правільна адказалі, Александра, віншую! Дзякуй маёй камандзе за дапамогу. Наступнае пытанне, Александра, яно літаратурнае. На каляды к і слова прапушчана. Назва апавядання з метрака Бядулі. Дык да каго на каляды дабіралася галоўная гераіня твора Тэкля? Да бацькі, да сына ці да мужа? Вельмі непростае пытанне. Мабыць, на каляды к бацьку, а мабыць, к сыну, а мабыць, к мужу. Я лічу, што на каляды к бацьку варыянт А. На вашу думку, Тэкля дабіралася на святы к бацьку. Так, Не к мужу. не к мужу. Мабыць, яна з мужам дабіралася на каляды к бацьку. Перш чым вы даведаецеся правільны адказ, я б хацела зачытаць урывак з гэтага апавядання. Жыла Тэкля цяпер аднымі ўспамінамі, думаючы пра свайго сына Лаўрука і пакойнага мужика Цыпрука. Цяпер вы здагадаліся, да каго дабіралася на каляды Тэкля? Да бацькі. Не, да сына. Яна пра яго думала, і апавяданне называецца «На каляды к сыну». Вы неправільна адказалі, нічога страшнага, Александра, ўсё добра. Наступнае пытанне, 4. У якім горадзе рэжысёр Ігар Дабралюбаў здымаў кінастужку «Белыя росы»? Віцебск, Брэст, Гродна. Мабыць, гэта Віцебск. Віцебск – гэта горад нашай краіны, які славіцца сваёй культурай. Кожны год там праходзіць славянскі базар, як мы ведаем. Але гэта можа быць і Гродна. І зараз я паспрабую выбраць сярод гэтых 2 гарадоў. Віцебск і Гродна вы разглядаеце, Так. Брэст не. Брэст чаму-то не. Ну тады прыслухоўвайцеся да сваёй інтуіцыі. Мой адказ будзе варыянт А – Віцебск. Уздыхнули жыхары Гродна і сказалі: Александра, запрашаем вас у Гродна, бо фільм «Белыя росы» здымаўся там. Вы адказалі неправільна. Увага, Александра, наступнае пытанне. За якім творам Якуба Коласа замацавалася назва «Энцыклапедыя жыцця беларускага сялянства канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя»? На ростанях «Новая зямля», Сымон Музыка. Мабыць, гэта твор «Новая зямля». Мабыць. Хай гэта будзе «Новая зямля», таму што інтуіцыя мне так зараз падказвае.
Гэта сапраўды не паэма Сымон Музыка. На ростанях гэта празаічны твор, галоўны герой якога быў настаўнік Лабановіч, памятаеце? Так. А «Новая зямля» – гэта паэма. І менавіта гэты твор называюць энцыклапедыя сялянскага жыцця. Дзякуй, вы малайчына. Апошняе пытанне, Аляксандра. Які прадмет сучаснай тэхнікі замяніў гэтую прыладу нашых продкаў? Зараз я буду капацца ў галаве тое, што я бачыла ў музеях. У этнаграфічных музеях. А магчыма, і ў руках трымала? Магчыма. Навошта гэтыя штукі дзве? Такія даволі увесістыя. Гэта для таго, каб прасаваць. І я выбіраю варыянт А, што гэта прас. Я вам скажу, што вось гэтыя два прадметы называюцца рубель і качоўка. Ці ў некаторых мясцовасцях проста называюцца качоўкамі. І з іх дапамогай людзі рабілі гладкім адзенне ці рушнікі. Гэта правільны адказ, вы малайчына, яны замянілі прас. Цудоўна. Аляксандра, вы малайчынка, у вас 40 балаў. Давайте такі я іх заставлю сабе. Хай яны будуць са мной, іх немнога, але яны маі чэсна заработаныя, так? Дзякую вам вялікі. Гэта ваша права пакінуць свае балы ў сваёй кішэньцы. Дзякуй вам вялікі. Усё было цудоўна. Дзякуй за гульню. Крысціна, я рада вас бачыць на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень, я таксама рада з вами пазнаёміцца. Вам засталася катэгорыя мова, вы не выбіралі. Ну а калі была такая магчымасць, што б вы ўзялі? Культуру, гісторыю ці мову? Взяла б мову. Вы філолог па адукацыі? Не, па адукацыі я аграном. Аграном? Так, працавала аграномам і нават поле арала. Самастойна ці давалі заданне некаму? Так, самастойна. На трактары? Так. І як гэта у вас атрымлівалася? Спачатку недобра, а потым, уже набіўшы ногу, руку, Усё атрымалася? Усё атрымалася. Крысціна, а зараз вы лідар? Так, я лідар Светлагорскай раённай арганізацыі грамадскага аб'яднання Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. Вельмі прыемна вас вітаць. Першае пытанне гатовы? Гатова. Вызначце слова, якое ў беларускай мове ужываецца не толькі ў множным ліку. Маліны, грудзі, буракі. Грудзі точна не. Чамусьці мне ўспамінаецца, што не гэта слова у множным. Маліны, буракі. Я больш склоняюся к адказу А, маліны. Ёсць маліна і ёсць маліны, на Так. вашу думку, так? На маю думку, так. Буракі толькі ў множным ці і ў адзіночным ліку? Не, буракі ў множным ліку. А калі у нейкі боршч кладзем адзін бурак, не? Нема такого слова ў адзіночным ліку бурак? Тут я перагледзела свой адказ. Кладзем у боршч бурак. Мабыць, все-таки гэта будуць буракі. Гэтае слово ўжываецца не толькі ў множным ліку. А маліна? А маліна... І вось тут опять я заблыталась. Давайте откажем В – буракі. Гэта ваш адказ. Так. Я яго прыняла. У беларускай мове ёсць шмат слоў, якія ўжываюцца выключна у множным ліку. Гэта, напрыклад,
Назоўнік дзверы. Побач стаяць і грудзі, вы правільна вызначылі. У нас засталіся маліны і буракі. Дык я вам скажу, што назвы ягад у беларускай мове ужываюцца выключна у множным ліку. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Ёсць бурак і ёсць буракі. буракі. Наступнае пытанне. Пад якой літарай памылковае ўжыванне займенніка сябе? Бачу сябе ў сыне, набыць сабе мяч і смяяцца з сабе. Так, а смяяцца з сабе. Гэта так. Бачу сябе. Я сябе бачу ў сыне. Так, а набыць, опять-таки, сябе мяч. Не сабе, а сябе мяч. Вось чамусь я скланяюся к варыянту Б. Вось гэты зваротны займеннік сябе, ён выклікае шмат памылак у школьнікаў. Сабе і сябе блытаюць. І таму такое даволі складанае пытанне зараз у вас, і трэба які-небудзь варыянт абраць. Варыянт В. Смяяцца з каго? Сябе. Вы думаеце, што менавіта варыянт В памылковы? Паміж двух варыянтаў Б і В. Крысціна, але ж трэба зрабіць выбар. В. Смяяцца з сабе. Вы адказалі правільна. Вы малайчына. У гэтым словазлучэнні дапушчана памылка. Правільна будзе? Смяяцца з сябе. Наступнае пытанне. Трэцяе. Знайдзіце сярод прапанаваных фразеалагізм са значэннем памыліцца. Даць лататы, даць пудла і даць копаці. Даць копаці. Адразу можна обраць. Вот даць лататы чамусьці мне больш падабаецца гэты варыянт. А давайте я звярнуся да каманды. А чаму не? Калі ласка, звяртайцеся. Шаноўныя сябры, дапамагайце мне. Вы упэўнены? Б. Правильно. Да пиши Б. Да Б. Крысціна, вось думкі вашых сяброў раздзяліліся. Праўда, не пароўну. 3 чалавекі за варыянт Б даць пудла і 1 чалавек за варыянт А даць лататы. Вы будете прыслухоўвацца да парады вашых сяброў? Так, я буду прыслухоўвацца. І варыянт Б даць пудла. Даць пудла, на вашу думку, памыліцца. Так. Даць копаці – гэта сурова расправіцца з кім-небудзь. Вось тут мы ўжо адзін фразеалагізм патлумачылі, а засталіся 2 – даць лататы і даць пудла. І вы сказалі, што гэта даць пудла. Правільна зрабілі. Ваш адказ правільны. Таму што даць лататы, вось ён стаяў, а потым, убачыўшы мядзведзя, як даў лататы, пабег вельмі хутка. Усё правільна, Крысціна, вы малайчынка. Дякую. Наступнае пытанне. Крысціна, адзначце слова, у якім пішацца апостраф. Пагалоўе, мільён, сям'я. У слове «мільён» пишется мягкий знак. Это я знаю точно. У слове «поголовье» нема ни мягкого знака, ни апострофа, а у слове «сям'я» есть апостроф. Тому вариант В – «сям'я». Адзінае слова з гэтых з апострафам. Гэта слово «сям'я». Малайчына. Малайчына Крысціна. Трэба пошукаць нейкае складанае пытанне для яе. У якім з гэтых слоў націск падае на другі склад? Звычай, пакуль я так буду чытаць, вудзіць или вудзіць, блукаць на другі склад. Не блукаць, а блукаць. Не вудзіць, а вудзіць. Вудзіць. І не звычай, а звычай. Так, думайце.
Бо звычайна гэта адказ. Варыянт ответу А – звычай. І не вудзіць, Не вудзіць і не блукаць. і не блукаць. Звычай. Вось цікавая справа. Вы выбираете слово «звычай» і націск ставіце на першы склад, але гаворыце, што гэта правільны адказ. Дык звычай ці звычай? Вудзіць ці вудзіць? Блукаць ці блукаць? Няхай будзе А. Звычай. Звычай, на вашу думку. Так. Крысціна, я вельмі доўга вас вадзіла за сабою і спрабавала неяк падштурхнуць вас да адказу. Таму што правільны адказ слова блукаць. Вы неправільна адказалі. Але ў вас ёсць яшчэ 6-е пытанне. І мы зробім усё, каб адказ быў правільны, правда? Так. Лічэбнік 700. У форме творнага склону правільна напісаць так. 700 з апострафам, 700 ці 700. 700 нет. Чогось не. Варіант В. 700. 700. У формі творного. Я склоняюся варіант А ці Б. А 700 чаму вы адразу адкінулі? Што вам не спадабалася? Якая літара тут вам не падышла? Апостроф. А варыянт В, у ім няма апострафа. 700. 7. 7. Що ж 700? 3, 2, 1. Ваш адказ. Варіант Б. 700. Гэта складаны лічэбнік. У ім 2 корані. Так? Вы можаце іх выдзеліць. Дык вось, калі скланяюцца складаныя лічэбнікі, кожны корань скланяецца. Калі ў нас творны склон, кім чым? 7, 100. Гэта правільны адказ. А той, які вы выбралі, неправільны. Крысціна, у вас 40 балаў і ёсць магчымасць прымножыць гэтыя балы. Хочаце удвая. Гэта максімальная. Вядома, гэты вынік ужо не зможа паспаборнічаць з вынікам Георгія. Мабыць, я ставлю свае балы пры сябе. Шкада. Дзякуй вам вялікі. Крысціна, поспехаў. Дзякую вам. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні, ну а падарунак сёння забірае Георгій. Віншуем яго. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.